Нам пашчасціла нарадзіцца з вамі тут, з вялікаю гісторыяй народа. У вас гучыць у сэрцы кулямётны стук, калі чытаеце вы Караткевіча «Прыгоды». А як вам светлы сум і шчодрасць Быкава, праўдзівасць і чуццё Ніла Гілевіча? Мы нацыя, духоўная, вялікая, калі чытаем творы Караткевіча. Нас грамаце вучыў Скарына, маладзіковым сонцам усміхаючыся, каб мы маглі дачку вучыць ці сына, і пры няпраўдзе мы змаглі раскаяцца. Разбіць змаглі мы і Тэўтонскі ордэн. Вось быў той час, была ўжо моц. У 1410 годзе памерлыя глядзелі сціпла ў ноч. Калі мы разам, то нас не зламаць, бо мы нашчадкі з вамі Коласа, Купалы. Хай Беларусь спакойна можа ціха спаць. Твае нашчадкі мову захавалі. З надыходзячым днём роднай мовы, шаноўныя землякі!